калі ў нейкая была група дзяўчат у вёсцы, яны асобна збіраліся, кожная па ўзроставых там прыкметах збіраліся разам. Незамужнія свае рабілі вячоркі, замужнія свае рабілі вячоркі. Біла няне маці, бярозовым прутам, чтобы я не стояла. С молодым рекрутом, чтобы я не стояла. С молодым рекрутом. О, диву, девица, А зараз я прапаную перайсці вось туды да стола і там зрабіць сабе на памяць нейкую такую цёмку.